Символ, без якога не абыходзяцца каляды і Новы год. У сталіцы Мінскай вобласці стартавалі ёлачныя кірмашы. У Мінску і гарадах цэнтральнага рэгіёна сёння адкрыліся дзясяткі гандлёвых кропак. Як правільна выбраць ёлку ці сасну і колькі каштуюць навагоднія дрэвы? Алексей Кондратенко адправіўся на пераднавагодні шопінг. Выбраць і купіць навагодняе дрэва з сённяшняга дня можна ў кожным раёне сталіцы. Усяго арганізавана 12 ёлачных кірмашоў. Усе яны працуюць з 10 раніцы і да 20 вечара. У момант часовай адсутнасці класічных атрыбутаў сапраўднай зімы, снегу і марозу, навагодні настрой гараджан кампенсуюць іглічныя сімвалы каляд і Новага года. Зимние сказки, пушистые ели, быстро вас покорили метели, сесть бы нам в сани, да с бубенцами, двери, чтоб сказку открылись вдруг сами. А в этой сказке снегом богатой, теплые печи, куличи с маком. Ёлкі, сосны, а таксама пухнатыя букеты на любы густ, але адзінага зялёнага колеру. Цана залежыць ад памеру. Дрэва да 1 метра максімум 105 тысяч рублёў, ад метра до 2 до 150 тысяч. Самыя высокія да 4 метраў абыдуцца пакупнікам максімум у 300 тысяч рублёў. Хіт продажаў жывыя дрэвы ў катках каштуюць даражэй. Зрэшты, і на гэтым выбор не заканчваецца. Эксклюзіўную ёлку можна выбраць самастойна у лясніцтвах. Лесник или сопровождающий его человек это дерево ему срубит, и, соответственно, он ее на своем транспорте забирает в место назначения с квитанцией о законном приобретении данного новогоднего дерева. Адначасова усе буйныя сталічныя універмагі дапаўняюць іглічных прыгажунь вялікім выбарам штучных ёлак. У разнастайнасці ж упрыгажэнняў і дэкору можна нават разгубіцца, а пастаянныя дні скидак робяць пакупкі яшчэ больш прыемнымі. Искусственные ели у нас есть различных оттенков, как с шишечками, так без, а также различной цветовой гаммы, начиная от белых, серебристых, золотых, голубых, заканчивая натуральными зелеными. Дарэчы, ігнараваць пакупку жывых або штучных дрэў на карысць нелегальнага паходу па ёлку ў лес спецыялісты не рэкамендуюць. У Мінскай вобласці пастаянна дзяжурыць лясная ахова. Нарушителю предусмотрено наказание в виде штрафа в размере от 5 до 20 базовых величин. 5 базовых величин на сегодняшний день это 900 тысяч. Я думаю, это сумма несоизмеримая с той, которая стоит ель на базаре. И человек должен подумать о том, что лучше сделать, вырубить ель в лесу или же пойти купить ее на рынке. Таким чынам, пераднавагодні іглічна-зялёны шопінг у сталіцы і вобласці працягнецца да 31 снежня. У лясгасах запэўніваюць, навагодніх дрэў хопіць на ўсіх, але з выбарам самых прыгожых лепш паспяшацца. Алексей Кондратенко і Александр Бірэцкі, агентство Теленавін.